Вобраз сучаснай беларускай жанчыны. Калі паспрабаваць убачыць сучасную беларускую жанчыну на вуліцах Мінска, Гродна ці маленькага аграгарадка Туша, першае, што прыходзіць на розум, гэта дзіўная цэласнасць. У яе абліччы, як у люстэрку, адлюстроўваецца сама Беларусь. Акуратная, працавітая, знешне стрыманая, але з велізарным запасам унутранай цеплыні і непакорнай волі. Беларуская жанчына захавальніца не толькі хатняга агню, але і ўсяго побыту. Аднак за знешняй занятасцю і лёгкастомленасцю ў вачах хаваецца глыбокая інтэлектуальная і духоўная праца. Яна, магчыма, можа едзе ў грамадскім транспарце, але дома ў яе стаяць на паліцы кнігі Караткевіча і Быкова. Яна не крычыць пра свой патрыятызм, але менавіта яна вучыць дзяцей гаварыць па-беларуску, пячы дранікі і паважаць старэйшых. Яна навучылася адной мудрасці – ратаваць тое, што побач. Яе грамадзянская пазіцыя – гэта ціхая, упартая дабрачыннасць і валанцёрства, якія не просяць шуму, але прыносяць рэальную справу. У яе спалучаецца цярпенне і прынцыповасць, сціпласць і гордасць. Вобраз сучаснай беларускай жанчыны – гэта не статычная карцінка з мінулага, а жывы партрэт. У яе ёсць галоўныя якасці – працавітасць, адказнасць, клапатлівасць, вернасць, мудрасць і пачуццё ўласнай годнасці і ціхая сіла. Менавіта яна кожным днём даказвае: Беларусь была, ёсць і будзе краінай моцных і цудоўных жанчын.